Хіба ж про гэта я ўвогуле ніколі не чуў. О, сябры, прывітанне! А я пра першыя прыметы сакавіка чытаю. Далучайцеся, пачытаем разам. Так, што ў нас тут далей? О, а ці ведалі вы, што сакавік яшчэ і братальнікам завецца? Не? І я таксама не ведаў. А ўсё таму, што менавіта ў сакавіку з'яўляюцца першыя праталіны, у якіх паказваецца першая траўка і першыя вясновыя кветачкі, пралескі. Клас! А яшчэ ў сакавіку пчаляры зазіраюць у вуллі, каб пераканацца, што пчолкі добра перазімавалі. А маленькія жабкі самі паціху пачынаюць... Мама, ты тут? Пачынаюць адтайваць тут, дзе мне яшчэ быць. Салют усім! І табе вечар добры. Ну, зразумела, чытаеце, значыцца, тут сабе спакойна. Так, пра прыкметы сакавіка. Пакажы. Так, праталіны, траўка, пчолкі. Я так і думаў. А пра вяртання птушак, вядома, забыліся? А між тым да іх прылёту застаюцца лічаныя дні. Хутчэй бы ўжо! Птушкі ў двары, гэта ж так прыемна! Будзе прыемна, калі яны знойдуць дарогу дадому. Што, думаеш, могуць не знайсці? Пасля доўгага пералёту не цяжка, Тёма, і заблудзіцца. Трэба і мне як дапамагчы. Ведаю. А давай іх сустракаць арыенцірамі. Арыенцірамі? А што гэта? Ну, такія апазнавальныя знакі, па якім яны нас знойдуць. Паказальнікі. Так. І лепш за ўсё з надпісамі. З надпісамі нашага адрасу? Менавіта. А яшчэ, каб яны нас не толькі бачылі, а і чулі, прапаную ўзяць барабаны. Згода і трашчоткі. Привітанне, сябры мае! Вечар добры! Ух ты, няйначай мяне з аркестрам сустракаюць! У наступны раз абавязкова, а зараз рыхтуемся да сустрэчы птушак. Пам-пам-па-па-пам-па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 ! А, вось яно што! Так, гэта каб яны нас пачулі, каб убачылі! Ну, а зараз зоймемся вырабам апазнавальных знакаў. Калавы, Нестор, даставай хутчэй кардон, нажніцы і тэрмінова за справу. Выпім яшчэ, глобус у дарогу далі. Думаеш, трэба было? Ой, не падумалі. О, сябры, я пажартаваў, птушкі і без глобусаў, і без барабанаў, і без апазнавальных знакаў знойдуць шлях. І не забудуць пра нас? Вядома, не. Прыйдзе вясна, прыгрэе сонейка, дзень стане даўжэйшым, і птушкі абавязкова вернуцца ў родныя мясціны. А як яны знаходзяць дарогу дамоў? Сапраўды, і ўжо урокаў геаграфіі ніхто не выкладаў. Ну, ведаеце, каб знайсці адказ на гэтае пытанне, навукоўцамі было праведзена шмат цікавых эксперыментаў. І што яны высветлілі? Ну, па-першае, тое, што птушкі валодаюць прыроджаным інстынктам, які падказваем шлях. Оля! А па-другое, арыентавацца ім дапамагае сонейка. Ну, зразумела, добра ж бачна ўсё. Ну, так, толькі большасць птушак днём кормяцца і адпачываюць, а сам пералёт у іх адбываецца па начах. Ого, тут нічога ж не бачна. Вось-вось, як жа птушкі ноччу вызначаюць свой шлях. Яны арыентуюцца па зорках. Па зорках? Так. Падумаць толькі, якія разумы. Ну, што ёсць, то ёсць. Нестор, а вось колькі птушкі звычайна лячаць дадому? Прыкладна каля аднаго-двух месяцаў. Трэба ж як доўга. Ну, так. А яшчэ, каб не збіцца з дарогі, яны карыстаюцца наземнымі падказкамі. Знакамі і паказальнікамі? Не, яны запамінаюць выгібы рэк і становішча гор. Уяўляй. Як прыгожа з вышыні птушынага палёту назіраць за прыродай. Згодны, але гэта яшчэ не ўсё. Не ўсё? Не, існуе яшчэ адзін спосаб іх перамяшчэння. Які? Яны арыентуюцца па магнітным полі нашай планеты. Магнітным полі? А што гэта? Ну, гэта нешта падобнае на нябачныя лініі, якія распасціраюцца ад паўночнага да паўднёвага полюсу нашай зямлі. І птушы?
птушки их отчувают, и по их летят? Так, и отрывливается, что у них есть свой компас. Может, пошанцевала их? Подумаешь, зато и мы, коли раптом сгубимся, можем скористаться с оправдным компасом. И не только им. А зараз давайте уже глядеть мультфильм, бо глядачи зачекалися. Давайте. Глядим. Дякую тобі, Нестор, і за цікавий мультик. І за цікаву розмову. Калі ласка, звертайтеся, заусёды дапамагу. Ну а зараз, мої дороженькі, час рыхтавацца да адпачынку. Ведаем, ведаем, зубкі чыстім. Маем тварыкі і лапкі. Бацькоў цалуем і адпачываць у ложачкі. До пабачэння, дзяўчынкі, хлопчыкі. Добрый вам ночы, сябры. Бывайце. І цікавых прыгод у снах. Баю-бай, баю-бай, ваша няня.